9 жніўня чарговая гадавіна прэзідэнцкіх выбараў 2020 года, з якой пачаліся масавыя пратэсты у Беларусі, якія ўвайшлі ў беларускую гісторыю як адзін з важных эпізодаў гістарычнага развіцця краіны. І ў гэты крытычны момант, калі Лукашэнкам паўстала пытанне, з кім пайсці на кампраміс, з кім падзяліцца ўладай, з беларускім народам, які патрабаваў гэтага, які хацеў стаць суб'ектам палітыкі, ці з Расіяй, а Лукашенка выбраў Расію. Ці ўсведамляў Лукашенка наступствы свайго выбару ў 2020 годзе? І ці можа цяпер вырвацца з залежнасці ад Расіі? Тады 6 гадоў таму Лукашэнку цікавіла толькі адно пытанне – утрымання ўлады. І дзеля гэтага ён гатоў быў ісці з кім заўгодна на некую угоду, толькі не с протэстоўцамі. Прежде всего хочу вас поблагодарить. Это естественно, все это прекрасно понимают. Поблагодарить не за то, что мы исполняем договоры, это естественно. Вы поступили очень порядочно, по-человечески. Поэтому лично вас благодарю и всех россиян, кто был причастен к тому, чтобы поддержать нас в это поствыборное время. Россия выкарыстала напоўніцу гэтую сітуацыю і прывязала Лукашэнку к расійскай калясніцы настолькі моцна, што і цяпер ён не можа адтуль з гэтай пасткі неяк вылузацца. І гэтая праблема ўжо не толькі Беларусі як дзяржавы, беларускага грамадства, гэта праблема ўжо і асабіста і Лукашэнкі. Для яго гэтая сітуацыя некамфортная, але неяк з яе выйсці даволі цяжка, хоць і робіць апошнім часам некія такія робкія крокі на шляху дыстанцыявання ад Расіі. Беларуская апазіцыя на чале Святланы Ціханаўскай кожны год да гэтай гадавіны ладзіць канферэнцыю пад назвай «Новая Беларусь». Гэтым разам такая канферэнцыя праходзіць у Варшаве. Канферэнцыі «Новая Беларусь» праходзяць штогод. Што новага адбылося за гэты год? За гэты год, пасля мінулай канферэнцыі 2025 году, адбыліся пэўныя перамены. Найперш, важна звярнуць увагу вось на што. Год таму шмат хто з экспертаў задаваў пытанне, ці будуць прызнаваць Святлану Ціханаўскую лідаркай дэмакратычных сіл Беларусі і праз гэты год. Таму што яны казалі, што вось Святлана выбрана была ў 2020 годзе на 5 год, у 2025 годзе гэты тэрмін выйшаў, і ці будуць пасля гэтага Святлану Георгіевну прызнаваць прэзідэнтам-электам іншыя зарубежныя суб'екты, найперш у заходніх краінах, у краінах Еўропы. Дык вось, гэты год паказаў, што так, Ціханаўскую прызнаюць па-ранейшаму лідаркай дэмакратычных сіл Беларусі, і менавіта яна ў значнай ступені і яе каманда трымае беларускі парадак дня у міжнароднай палітыцы. І гэта даволі важная выснова. Другі момант. За гэты год былі вызвалены, выйшлі на свабоду даволі вялікая колькасць палізняволеных. Некалькі соцень. Сярод іх ёсць значныя асобы, значныя фігуры: Алесь Бяляцкі, Віктор Бабарэйка, Павел Северінец і іншыя людзі. І гэта азначае, што ў асяроддзі апазіцыі значна павялічылася колькасць такіх, можна сказаць, віп-персон. Але тым не менш гэта не ставіць пад пытанне лідарства Святланы Ціханаўскай. І на канферэнцыі абмяркоўвалася асноўнае пытанне, ва ўсякім разе на першых панелях, пытанне пра тое, як дэмакратычныя сілы могуць скарыстаць тое вакно магчымасцей, якое рана ці позна павінна з'явіцца.
Прычым гаворка ішла пра тое, што гэтае вакно магчымасцей у асноўным з'явіцца вынікам нейкіх вонкавых чыннікаў. І дзеля таго, каб беларускія дэмакратычныя сілы маглі выкарыстаць гэтую сітуацыю, у іх павінна быць суб'ектнасць. То бок, к моманту, калі гэтае вакно магчымасцей з'явіцца, беларускія дэмакратычныя сілы павінны стаць важным суб'ектам тых перамен, тых працэсаў, якія пачнуцца пасля гэтага. Ну і адным з важных чыннікаў гэтых пераменаў гэта вайна в Украіне. І можна сказаць, што менавіта украінскі кірунак стаў таксама новым фактарам, новым чыннікам, які ўплывае на сітуацыю. Найперш пачаўся афармляцца саюз паміж кіраўніцтвам Украіны і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Здарыўся візіт, які можа у будучым будзе считацца гістарычным, Святланы Ціхановскай у Кіеў, яе прыём на вышэйшым узроўні. Я вельмі вдячна за гэты візіт. Гэта вельмі натхняе беларусаў. Ну і ўвогуле роля Украіны ў вайне, роля Украіны ў рэгіёне, роля Украіны ў ціску на афіцыйны Менск значна вырасла, і украінскі чыннік стаў важным чыннікам магчымых будучых пераменаў. Працягваецца хада уборачнай кампаніі ў Беларусі. Чаму хада ўборачнай кампаніі сёлета выглядае настолькі абсурднай? Сапраўды пытанне цікавае. І вот пытанне, якое можна адразу задаць. Што рабіць, калі ў сельскай гаспадарцы не хапае рабочых рук? Адказ. Трэба забраць з гэтай сельскай гаспадаркі людзей, спецыялістаў і работнікаў і накіраваць іх у войска. Возьмите две батальона тактические группы, которые создали из нерадивых чиновников и специалистов. Понимаете, о чем речь сейчас? Их около 500 человек. Я их называю две батальона тактические группы. Пожалуйста, заставьте их здесь работать именем революции. Александр Лукашенко падчас наведвання Вілейскага раёну заявіў, што 500 спецыялістаў і чыноўнікаў адпраўлены ў войска за дрэннай працы. І потым гэтых самых спецыялістаў ці работнікаў пераадзенуць у вайсковую форму і ўжо па вайсковай камандзе іх зноў накіруюць у сельскую гаспадарку. Ну вось такі кругаварот абсурду у беларускай уборачнай кампаніі, працэс, які мае калегі ўжо назвалі нейкім цыркам, ну але гэта сённяшняя Беларусь. Нарэшце яшчэ адна тэма тыдня – гэта закончанае пытанне пра закрыццё Латвіі мяжы з Беларуссю. Гаворка нават не пра поўнае закрыццё мяжы, гаворка пра закрыццё памежнага пераходу, аднаго, які ёсць для аўтамабільнага транспарту, ну і грамадзян. Чыгуначнага транспарту гэта не тычыцца. На 4 суткі фактычна гэты пераход быў зачынены рашэннем Міністэрства ўнутраных спраў Латвіі. Прычым спачатку аб'яўлялася, што гэта зроблена па тэхнічных прычынах. Але потым МУС Латвіі прапанаваў ураду прыняць палітычнае рашэнне, прапанаваў нават праект пастановы, у якім гаварылася, што мяжа зачыняецца менавіта па палітычных прычынах, менавіта з-за таго, што працягваюцца міграцыйныя атакі з тэрыторыі Беларусі на мяжы. Але ўрад адмовіў у такім рашэнні, і ў выніку пераход быў адчынены, ну але эпізод гэты меў месца быць. Чаму ў Латвіі паўстала пытанне аб закрыцці мяжы з Беларусю? Сапраўды, кіраўніцтва Латвіі стала абмяркоўваць гэта пытанне, бо справа заключаецца ў тым, што беларускія ўлады актыўна перанакіравалі гэтую плынь мігрантаў з мяжы з Літвою, з мяжы з Польшай на мяжу з Латвіяй. Гэтым годам прыкладна 87% мігрантаў, якія прарываліся ці прарываюцца праз мяжу з краінамі еўразвязу,
менавіта прарываліся праз латвійскую мяжу, беларуска-латвійскую мяжу. А у ліпені гэты працэнт дасягнуў 92%. То бок менавіта Латвія стала краінай, на якую накіроўваліся гэтыя атакі. І сам факт увогуле, што вось гэтыя атакі ідуць па чарзе то на адну мяжу, на другую, сведчыць пра тое, што гэты працэс не стыхійны. Ён арганізаваны і кіруемы беларускімі ўладамі. Увогуле, хоць мяжа і была зачынена толькі на 4 суткі, але гэта такі трывожны званочак для беларускіх уладаў. Гэта сведчыць пра тое, што яна можа ўсё ж такі зачыніцца. І гэта даволі моцны удар па Беларусі як дзяржаве, па дзяржаўных, нацыянальных інтарэсах Беларусі, бо транзітны статус краіны – гэта важны стратэгічны рэсурс. І калі гэты рэсурс траціцца, то гэта вельмі дрэнна для дзяржаўных, для нацыянальных інтарэсаў.